Калі нас гадавалі вось гэта яшчэ ў савецкі час, мы нахапаліся гэта нацыяналізму, вось гэтага патрыятызму, калектывізму. І мы лічым, што вось неяк так гэта все працуе. Гэта так не працуе, мы самі зараз гэта бачым. Свабода, ну гэта ж такая штука, калі яе не страчваў, ты яе цаніць не будзеш. Калі зараз пачнецца вайна, суды прыйдуць рускія, я сам пайду першы у літоўскую армію, скажу, возьмите меня на самолет бомбой работать. Каб скинули меня на нейкі танк, я их тут плучом забрызгаю. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами Зміцер Лукашук, і гэта наш чарговы выпуск з Вільні. З Вільні, дзе атабарыўся і знайшоў сваё новае месца для жыцця фронтмен легендарнага метал-гурта «Густавар», андэграундны пісьменнік, музыка Владзіслаў Наважылаў. Леслі Наев. Усім прывітанне, так, я тут, і зараз мы будзем размаўляць аб тым, што змянілася ў нашых галавах за мінулы час, бо гэта ўжо не першы раз я ў этой. А вот менавіта таму я і хацеў, у нас вельмі рэдка здараецца, калі я кагосьці запрашаю на праграму другі раз, так бы мовіць, але я гляджу, параўноўваю, калі мы з чалавекам некалі размаўлялі, і ў яго былі такія досыць цікавыя, але такое адчуванне, што з часам меркаванні маглі змяніцца. І, Леслі, калі мы з табой размаўлялі ў 2020 годзе, ты казаў пра тое, што нацыянальная ідэя беларусаў, адчапіцеся вы ад нас, так. дайце нам спакойна, вот тут на нашым кавалачку зямлі, вось, на гэтым у нашай норцы, куды мы ўсё цягнем усё, бо а раптам трэба будзе спатрэбіцца. Вось гэтае ўяўленне пра беларусаў, такіх, ну, хобітаў, не хобітаў, але вось тутэйшых, сапраўдны тутэйшых, для якіх вот гэты кавалак зямлі, свая там дачачка, 3 сотачкі там ці яшчэ умоўныя, гэта самае галоўнае. Яно змянілася ці не? Слухай, ну тут больш падыходзіць насамрэч слова хобіты, бо хобіты гэта такі народ сюрпрыз, нечаканка, бо так ты бачыш, ну хобіты і хобіты, а потым яны бац і цуд стварылі. Што мелася на ўвазе, калі я гаварыў вось гэтую «не дурыце галавы»? Ну так, я меў на ўвазе, што першае, што для беларуса галоўнае, гэта нейтралітэт. Мы ўжо за сваю гісторыю так наваяваліся, так у розных складах розных дзяржаў набудавалі столько імперый, што проста ўжо, як кажуць, ужо сіл няма. Вось таму, ну чаму вось гэтае лецішча, яно такое каштоўнае, каб было сваё лецішча, што там былі агуркі, там, памідоры, там, кроп там нейкі, там, усё такое, і кацяра бегаў такі з вусамі. Вось, разумееш, гэта ўжо не тое, што нейкая нацыянальная каштоўнасць і спатрэба, гэта проста такое, нешта на генетычным узроўні, гэта як проста для выжывання. Ты ведаеш, як віды яны развіваюцца і адаптуюцца, вось гэта дарвінісцкая вся эта гісторыя. Ну, там, хтось на сушу выходзіць, хтось назад у мора вяртаецца, вось такое. А беларусы, вось, яны так лакалізаваліся. То бок, вось такая лакалізацыя гэтай гісторыі эвалюцыі. І вось гэтая, што важна яшчэ дадаць, у нас жа насамрэч, як мне здаецца, я наогул, канешне, не вайсковы чалавек, і тут бы я б даверыўся сахашчыку больш, але мне здаецца, што беларусы, яны больш па партызанкі. То бок, калі рабіць нармалёвае войска, мне здаецца, што лепш за ўсё працавала бы апалчэнне. Ну, як вось такое кантанальнае, як у Швейцарыі. То бок, вось гэта швейцарскі варыянт, просто, ну,
Так, напэўна, з трохі такой тутэйшасцю, але тут тутэйшасць гэта не кепска, гэта хутчэй такая спецыфіка. Вось што мелася на ўвазе. Тады я быў упэўнены, што вось гэта наша галоўнае, каб нам не дурылі галавы, нас не таргалі нікуды, і вось мы сидзім, робім свае справы, і яны ў нас насамрэч добра атрымліваюцца, пакуль вы свае рукі туды не суеце. Гэта ведаеш, як у Лукашэнкі, што ён дакрануўся да чаго, все, ўжо нічога не працуе. Таму што сидзелі беларусы, працавалі, вось гэта не дурыце галавы. Пришел пан, сказал, а вот тут мы полочку пробьем, а вот тут мы это самое будем расшираться, вот тут вот мы это самое новые планы, а тут мне дай вот это, и наперед там давай спевать там коммунистичные песни. И все посыпалось, и уже подурили голову, ничего не працует. Ну вот, это такая пункт гледжання такі на беларускай нацыянальнай ідэі, які просто фармаваўся з улікам майго досведу і таго, што я бачыў, назіраў, і як я сам жыў у Беларусі. А зараз, канешне, я ўжо 3 гады як не ў Беларусі, я у Літве, і нацыю нашу насамрэч спасцігла вялікая трагедыя, мы расколатая нацыя. Это трэба прызнаваць, гэта просто рэальнасць. І тут ужо нельга там царапаць там волосы, вырываць і крычаць, што рабіць. Яно само все з часам зробіцца, неяк перавалтузіцца і нармалізуецца, бо мы не першая, не апошняя нацыя такая расколатая ў гісторыі чалавецтва. Слухай, давай мы пра расколатасць нацыі і як это магчыма ці немагчыма троху далей. Добра. Я зараз вярнуся просто да твайго гэтага тэзіса. Ну вот да 20-го года, можа нават да 19-го, яно вот гэтае працавала, умоўная сацыяльная дамова. Вы не дурыце дам галавы, мы не лезем у палітыку, вы нас не чапаеце. А самі там хадзіце хоць на вушах. Да, вот вам і сімбаль баю ў цэнтры горада, можаце там нават бел-чырвоны белы сцяг сабе купляць, асабліва ім там не махайце, але мы атрымалі новыя выклікі. Мы атрымалі 20-й год і нават не 20-й год, а рэпрэсіі па выніках 20-го года, мы атрымалі 22-й год. Як это змяніла? А вельмі змяніла. Ты разумееш, гэта такая... Ты памятаеш такі жарт? Як часта ты думаеш аб Рымскай імперыі? Ну вось, з гэтага раёна карацей. Вось, глядзі, змяніла прыклад так, як было вось Рымскае царства менавіта, то бок вось гэтыя цары, тарквіні, там вось гэтыя гордыя, не гордыя, вось яны змяняліся. А потым што гэта скончылася тым, што з'явілася рэспубліка. Рэспубліка з'явілася, там доўгая гісторыя, і я не буду прэтэндаваць, гэта мы у Красуліна спытаем, ён там нам распавядзе, Якудовіч, там яны больш ведаюць. Але сэнс у чым? Што рэспубліка не магла з'явіцца раней, бо не было грунта для гэтага. А з'явілася яна тады, калі грамадства было, па-першае, да гэтага падрыхтаванае. І вось з'явілася патрэба ў тым, што так, як мы жылі дагэтуль, ужо нельга жыць. А насамрэч, калі глянуць, то там, мне здаецца, яны прыкладна так, як беларусы, ось гэтыя самыя старажытныя рымляне, яны і жылі. То бок быў нейкі такі «не дурыце галавы дагавор». Вось там цары гэтыя на галавах хадзілі, і што толькі не рабілі, там і насілавалі друг друга, гвалтавалі, і там, ой, карацей, куды уехаў цырк. Вось. А потым, насамрэч, калі глянуць гісторыю, то, ну, мне здаецца, Рым да Цэзаря, да цэзарызма, вось гэта просто такая выбуховая, растушая такая краіна, там выбуховы рост, і эканамічна яны просто усіх парвалі, менавіта таму, што рэспубліка, гэта ж сэнс рэспублікі ў тым, што краінай кіруюць людзі, якія, ну, як мінімум падрыхтаваныя да таго. Вось, і
такая рэпрэзентатыўная дэмакратыя, яна там мела месца. Вось. Зараз можна сказаць, ну, мне здаецца, аналогія такая ў Штатах. Калі падумаць, дык насамрэч Штаты з усімі іхнімі недахопамі, праблемамі, Трампамі і Байденамі ўсё роўна працуюць. Это працаздольная краіна, якая сама сабе вось яна збалансуе і паплыве далей, і з ёй нічога не здарыцца. А сэнс менавіта ў тым, што там такая вось рэспубліка. То бок я маю на ўвазе, што у нас такія сейсмічныя змены адбыліся, і грамадства наша ўжо пры царах жыць не можа. І вось гэтыя Тарквіні, які там зараз сидзіць, які Луканій, ну, карацей. Тут же яшчэ ж сэнс у тым, што ён насамрэч калектыўны. Тут зараз, если просто сыдзе Лукашенко, нічога не зменіцца. Там на яго месца сядзе Коля, Вітя. Не хотите Колю Вольфович, там, хто там круты, вообще, і хто заўгодна. Вось, ну, сядзе і просто будзе сядзець далей такі цар. Але справа тым, што сапраўды ну, людзі просто гэта не хацяць. Іншая справа, што гэтыя працэсы наогул, ну, яны заўжды доўгія. У параўнанні з чалавечым жыццём яны цягнуцца вельмі доўга. І тое, што пачалося пры нашым жыцці, яно не факт, што скончыцца пры жыцці нават нашых унуках. І улічваючы тое, што жыццё зараз цягнецца дольш. Ну, яно і ў нас цягнецца дольш, але яно і ў дыктатараў, і ўсіх гэтых цароў яно таксама цягнецца дольш. Таму вось, колькі мы будзем этого чакаць, вернее, тут не чакаць, бо мы не просто чакаем, мы на зэдліку не сидзім. Кожны з нас нешта робіць, там, хто не можа рабіць рукамі, той хаця б донатамі робіць. Ну, як? Вось гэты працэс, ён, ну, хочацца, каб хутчэй, але так не бывае. Ну, ніколі яно не бывае. Насамрэч, калі проста гістарычна глянуць, ну, вось ёсць Беларусь. Калі мы атрымалі незалежнасць ад Расіі? Мы па факту не атрымалі яшчэ яе. То бок мы такая фантомная краіна, якая ці то є, ці то нема. Мы самі не зразумець не можам. Таму што... І это не таму, што беларусы, а это таму, што Рэспубліка Беларусь такая. Беларусы як нацыя, гэта нацыя. Мы складаная нацыя, складаным лёсам, у нас гістарычны дурдом, але у каго яго няма. Не бывае... Не, ёсць нацыі, у якіх усё добра. Гэта, напрыклад, шумеры. Всё, там уже всё добра. Там, разумееш, ці, ну, хто... Шмат такіх нацый, карацей. Яны ўжо там, за гарызонтам. Вось, і сэнс в том, што беларусы – гэта жывая нацыя. І ўсё у нас баліць, таму што мы жывыя. І нам... Больно нам таму, што і балюша таму, што мы жывыя, і таму, што мы адчуваем, што адбываецца. Але ну вось так атрымалася, што у нас вось дзяржава гэта, яна проста не супадае з тым, што нам не тое, што нават трэбна. Гэта бацінак не па нашай назе. А хто гэты бацінак нацягваў? Не тыя ж самыя беларусы? Не, гэта не беларусы. Тут менавіта ў тым, што гэта не зусім беларусы. Глядзі, я вось над гэтым пытаннем вельмі думаў, і зараз, напэўна, я зараз пачну казаць лухту з кропкі гледжання там палітолагаў і іншых экспертаў. Я не эксперт, я маргінальны рок-музыкант, мне можна. Карацей, глядзі, вось быў у нас Каліноўскі. Зараз робім сур'ёзныя рожы. Карацей, 19 стагоддзе. Паўсюль ходзіць прызнак камунізму. Вось гэты прызнак камунізму, ён ходзіць. У нас бярэцца такая аксёма, што ось ёсць марксізм, ёсць Энгельс, Маркс Энгельс, далей што у нас там Люксембург, там Каўцкі, перапіска Каўцка, ось гэта ўсё. Далей пачынаецца што? Ну, была движуха у нас добрая ў 1905 годзе. БСГ удзельнічала, беларуская сацыялістычная грамада, троху удзельнічала. Ну, што далей? А далей панеслась такая фіговіна, што, разумееш,
ніхто не ўлічыў аднаго факта, які ён зараз відавочны, што расійскі РСДРП это насамрэч просто працяг того же расійскага імперыялізму. І вось атрымліваецца у нас што? У нас ну так атрымалася, вось мы жывем у часткі ўсходняй Еўропе, дзе перамаглі левыя, так? Але якія левыя? Пытанне. Галоўнае тут, што гэта перамаглі левыя, якія насамрэч гэта былі проста тыя ж імперыялісты, то бок яны змагаліся з усім, наогул, з любым імперыялізмам, апроч расійскага, бо яны самі і былі расійскі імперыялізм. Ось просто я люблю гісторыю, я слухаю там стрымы, там читаю шмат. Ось, і просто я прыйшоў до такой высновы, што вось глядзі, і не атрымалася у нас ось ні ў Луцкевіча, ні ў каго, ось БСГ, яно развалілася, там яно, і там яшчэ танцы былі. Але у краіне атрымалось, ну, не атрымалось, конечно. Скажем так, вага была больше. Потому что там были барацьбісты. Там был нацыянальны камунізм. Вось гэта тое, што частка левых разумела, што імперыялізм, які колеру ён не носіць, ён заўжды імперыялізм. Вось таму атрымлівалася ў гэтых краінах просто потым, калі яны ўжо аднаўлялі незалежнасць, атрымаўся іншы памер абутку. А у нас атрымаўся такі памер абутку, то што у нас, глядзі, нацыянальных камуністаў ніколі не было, менавіта ў Беларусі. У заходняй было, але толькі да 1937 года. Было, а потым ужо і ўсё. Усе камуністы у нас атрымліваюцца, а камуністы, я нагадаю, гэта же номенклатура, гэта эліта, гэта ўсё, гэта колькі атрымліваецца 10-3 пакалення, так? Гэта не жарцікі. Вось гэтыя 3 пакалення, яны просто, ну, настолькі масквацэнтрычныя, і настолькі яны гэта просто не прыходзіць ім нават у голову, што а мы ж на імперыялізм працуем. Я зараз з такім выглядаю, напэўна, як я такі камуністычны агітатор, але не. Тут гэта просто гісторыя вось той РБ, якой мы маем. Вось, і далей што? Далей разваливаецца Савецкі Саюз. Але што пакінулася, што засталося? Засталася, вось, гэта імперыялізм, ён застаўся. Ён зараз проста ўзяў рэванш, і вось гэты пуцінізм, ён і ёсць той же самы расійскі імперыялізм і царызм і ўсё на свеце. Але, што цікава, паглядзі на беларускіх левых, якія ва ўсём свеце, яны як бы прагрэсіўны такі люд, яны там за права тых, сіх, ну і там абавязкова, каб Палестына была, там, ну, вось усё гэта, весь гэты цырк. Все тое ж самае, і ўсё па-расійску, і просто, нават вось анархісты, я пра мяне падпісаны, гляджу, яны там часцяком там самі такую задвигаюць телегу, што ось мы будем размаўляць па-расійску, просто, ну, потому что вот, ну, нема сэнсу, типа, ось па-беларуску размаўляць, это не інтэрнацыянальна. А курва ж, які ж нахер гэта інтэрнацыяналізм, калі вы ўсё мераеце расійскай гэтай вось лінейкай, разумееш? Ось сэнс в том, што з 17-го году мінулага стагоддзя нас, ну, прабач за выраз, наебалі. Добра так. Настыкнулі вось мордай вось гэты ленінізм, які па факту ёсць імперыялізм, і мы ў ім раслі. І мы думалі, што такі трэба, што вось гэта, і яно просто ось тут уже забіта. І потым уже і дзяржаву рабілі ось так вось, што абы што угодна, альбо побач з Масквой, і вось гэты гон лукашэнкаўскі, што я на каленях гатоў туды паўзці, гэта ж все адсюль. Ва ўсём гэтым ёсць канкрэтна вінаватая барадатая лічнасць, якая стаіць зараз, помнікі па ўсей Беларусі. Гэта вось, гэта ленінская, гэта віна цалкам.
І тое, што Беларусь зараз звернеш увагу, што беларусы што не камуністы, што не левыя, не толькі тыя, хто там засталіся. Там нават нябожчык Калякін пры ўсім маёй павазе да яго, ён калі пачаўся гэты Крым, ён сказаў: а Расія мае рацыю, вось наводзе у гэтым будзе. Мае рацыю. Чаму? Вось, ну, таму што вось гэты імперыялізм ён у ўсіх левых беларускіх ён у галавах тарчыць. А ў чым фокус? Чаму я пачаў з Каліноўскага? У нас, разумееш, фокус в том, што в адрозненне ад Польшчы, в адрозненне ад Літвы, ну, я думаю, нават ад Украіны, у нас нацыянальны рух, ён фармаваўся як левы рух. Цяпер разумееш, аб чым я? Вось у нас быў Каліноўскі сышоў, мы ставім Леніна, і што мы атрымліваем? Які атрымліваем нацыянальны рух і суадказна государства і т.д. і т.п. Мы атрымліваем ленінскую дыктатуру, таму што ось таварышы беларусы, вы ж получылі сваё ўсё, ідзіце капайце бульбу. Неяк так. Вось так ось і атрымалася. Вось гэтым беда. Леслі, а табе не падаецца, вот глядзі, ты прыгадаў Каліноўскага, але і з тых часоў, вот паўстанне ёсць, вот ёсць людзі, якія пайшлі, ну, нібыта ствараць Беларусь, але пераважная большасць звычайных беларускіх, ну, мужикоў, якія жылі на гэтай тэрыторыі, альбо за нейкія пранікі з радасцю здавалі паўстанцаў царызму, альбо з другого боку Рэчы Паспалітай палякам здавалі. Вот калі гэтыя змагаюцца за вот правы мужикоў, за нашу тут вот свабоду, за пабудову сваёй дзяржавы беларускай, раз, а тут беларускія мужичкі, то гэтым здам, то гэтым здам. Далі мы бярем той же самы 5-й год, ты ўзгадаў, потым мы ўзгадываем тыя ж самыя 18-й год. І другую сусветную таксама. І другую сусветную, а слуцкі збройны чын. І ў 20-м годзе такое ж было. Колькі пайшло. Можа быць, гэта і нацыяналізм у любым афарбоўцы, як там ад чорнага да такого светлага, нацыянальнага, радаснага, ён не патрэбны беларусам. Ён ім чужы. Ён троху састарэў. Знаешь чему? Глядзі, што такое нацыяналізм? Гэта ж, калі падумаць, гэта канструкт такі... Чакай, так ён састарэў ужо... Ладно, не будзем браць Каліноўскага часы, ён састарэў ужо ў 1918-м, таму што не асоба-то... Не, трохи не так. Я маю на ўвазе глобальную штуку, глядзі. Нацыяналізм, як вогул канструкт, ён з'явіўся дзесьці вось 18 і 19 стагоддзя. Францыі, карацей, вось гэтыя рымскія тэрыторыі, плюс Галія, ну так, жартоўна кажучы. Згадаю, у чым сэнс быў. Гэта з'яўлялася, першую чэргу, я не памятаю, хто сказаў, але хтось вельмі добра так адзначыў, што спачатку з'яўляюцца паэты, якія паюць пра нацыю, а потым з'яўляецца нацыя. А потым з'яўляецца дзяржава, а потым з'яўляецца нацыя. То бок вось так. А ў нас атрымалася так, што, ну так, па-першых, у фарватары ішлі, і тут уже пачынаецца троху іншая тэрыторыя, пра якую зараз скажу. Глядзі, насамрэч, вось гэтая гісторыя з тым, што вось прыйшлі, ну, то бок, ёсць меншасць, якая змагаецца, якая там распрацоўвае ініцыятывы, там, гэтак далей, актыўная меншасць. Гэта заўжды. А астатнія, яны проста прыстасоўваюцца, таму што ім проста так, ну, нармальна. Але сэнс в тым, што, ну, так, чалавек, ён зроблены такім. І такая ж гісторыя, калі ты глянеш, яна ж, тыпова, не для Беларусі, яна, тыпова, для любой краіны, любой гістарычнай эпохі, і ты возьмеш, напрыклад, вось, ну, Францыя, так? Ну уж хто нацыянальны гонар французскі вось гэты. Што ты можаш сказаць добрага о французах другой сусветнай вайны? Ну такое, так? А дзе былі самыя галоўныя французы? Па Афрыке ганялі немцаў. Цікава, так? Ну, мы такую ж гісторыю можам
прыгадаць, я не ведаю, любая акупаваная тэрыторыя, там будзе прыкладна такое. Большасць людзей не займаецца палітыкай, ім па барабану нацыяналізм не таму, што яны кепскія, а таму, што так зроблены чалавек з такога цеста. Па-першае, першае, што ён робіць, ён выжывае. А другое, што ён робіць, ён, ну, далей уже пайшла генетыка, ён там працуе на тое, каб свае гены перадасці там далей, все такое, ну, сэнс ты зразумеў. А тыя, якім больш за ўсіх патрэбна, яны там, вось, яны актыўна мяняюць сусвет, яны прыдумаюць нацыі, ўсё такое. А зараз, просто зараз нацыя – гэта такі канструкт, на які глядзіш, ну окей, нацыя, так? І ты пачынаеш разумець, што нацыя, кожная нацыя, яна дастойна аддзельнага наогул азначэння, што гэта значыць. Ну, напрыклад, амерыканская нацыя – гэта не тое, што французская нацыя. А французская нацыя – гэта ніколі не тое, што літоўская нацыя. А літоўская нацыя – гэта ніколі не тое, што, напрыклад, нацыя інуітаў. Не таму, што інуіты там недаразвітыя. Ого-го, там все нормально з развіццём. А в сэнсе тым, што прынцыпы, якія ляжаць у аснове будавання гэтай нацыі, кожнай, яны везде, яны скрозь, яны розныя, у кожнага сваі. І атрымліваецца, што аб чым мы тогда размаўляем? Што такое нацыя? І што такое нацыяналізм? Гэта зноў такая спроба ўсіх загнаць пад адну лінейку, і яно так не працуе. І вось тут галоўнае пачынаецца, што галоўнае ў гэтым канструкце не нацыянальнасць, а галоўнае чалавек. І калі мы кажам там беларусы, аб'яднайцеся, ты потом глянеш, што сярод гэтых беларусаў палова гэта гібрамарыям, а палова это такінданг. І ты такі, божачкі, а дзе ж беларусы? А беларусы ў гэты час яны там у КДБ сабе штампуюць, даносы пішуць, і ты такой, можа, з намі нешта не так. А я тебе такі, а згадай вось Штазі, напрыклад. Ось немцы, так? А палова, там атрымлівалася так, што ў іх дасье было больш, чым жыхароў. Ну, у Штазе дасье было больш, чым жыхароў Германіі. Ну, то бок, як так? Што таксама народ не такі? Здавалася б, якраз такі вось народ, такі абразцовы, а ніфіга. Атрымліваецца, што, ну, неяк, нешта не тое у нас з нацыяналізмам. Так, што ў нас застаецца? Застаецца ў нас рэспубліка, насамрэч. Вось тая самая канструкцыя, якая працавала ў Рыме, якая працуе зараз у Штатах, якая, ну, можна сказаць, у нейкім сэнсе там... Окей, я больше не буду даваць прыкладаў, бо я могу памыліцца. А гэта рэспубліка тады на якіх каштоўнасцях базуецца? Калі мы адкідваем там нацыянальныя прыкметы, мы нічога не моўныя... адкідваем, насамрэч. Мы нічога не адкідваем, таму што рэспубліка – гэта часткова дэмакратыя ў любым выпадку, разумееш? Гэта ўсё роўна людзі збіраюцца і вырашаюць. Але ж нету, вось мы, калі мы робім рэспубліку, мы мінімалізуем ролю тых людзей, якія насамрэч, ну, якім па барабану. Мы робім прадстаўляльную дэмакратыю рэпрэзентатыўную, дзе ёсць людзі, якія займаюцца вось гэтай рэспублікай. Яны кіруюць. А хто іх будзе выбіраць, гэтых людзей? Вот А, это это звычайныя беларусы. Это як просто прыклад. 20-й год. Маршы. Я падыходжу на маршу. Усе стаяць пад чырвона-белымі сцягамі. Я падыходжу адзін там, вот вы за што? За незалежную, за Беларусь, без Лукашэнкі, за вот свабоду, за там вот нацыянальнае будаўніцтва. Падыходжу до другога. Говорю, вы вот за што? Ён кажа, я супраць Лукашэнкі, но я за Путіна і за Россию. Падыходжу до трэця, я супраць Лукашэнкі, но не падхадзі ко мне со сваім беларускім языком. Бачыш, але вектор ёсць. Ось што галоўнае. Ну, так яно і працуе. Я ж кажу, што мы не можам... Беларусы чаму хобіты? Таму што пры ўсёй нашай ось гэтай паказной калектыўнасці, што мы там талакой пашлі, узялі, бервянеў там аднеслі куды-нибудь, там зрабілі хату каму-то, мы там талакой усё можам.
мы все равно вечером там под подушкой свою что-то грызем. А справа в тым, што ўсе все ж таки розныя, все індывідуальныя. Але ж калі ты выбудуеш дзяржаву прыкладна так, што ёсць мільён таких, як это кажуць, абарона ад дурні, вось калі вось на кожным шагу просто на кожным кроке ёсць такая вось бар'ерчык такі, які просто, ну, калі мне гэта не патрэбна, я гэта рабіць не буду. То бок пайці паараць там гэта адно, а вось там усур'ёз займацца палітыкай гэта зусім іншае, і тады я просто гэтым не буду займацца, таму што навошта мне гэта надо. Я не хочу, ўсё. Мне сёння гэта не надо, я сёння буду ў футбол глядзець. В этом сэнс, што просто, ну, у нас 20-й год і паказаў, што большая частка ей фіолетава. Што Лукашенко, што не Лукашенко, і колькі такіх людзей было. А выходзілі і самыя пасіянарныя, самыя харызматычныя, яны нешта рабілі. А там уже пачынаўся парламент. Вось гэта, як ты сказаў, што я супраць Лукашэнкі, але ты мне са сваёй мовай не лезь, а я там за Пуціна, але супраць Лукашэнкі, але вектор ён адзін. Вось, в этом сэнс. Нам просто, насамрэч, у нас у галавах шмат хімер, якія нам навязалі, калі нас гадавалі вось гэта яшчэ ў савецкі час. За савецкім часам мы нахапаліся гэта нацыяналізму, патрыятызму, калектывізму. І мы лічым, што вось неяк так гэта все працуе. Гэта так не працуе. Мы самі зараз гэта бачым, што трэба ўлічваць інтарэсы кожнага чалавека. Але тут у нас самая галоўная фішка ў тым, што чалавек часцяком ён проста не хоча, щоб ты ему лез і цікавіўся, якія ў яго інтарэсы. Вот таму просто вось гэтых людзей трэба вось не дурыць ім галаву. Астатнія, яны хай вырашаюць, што будзе, якую полачку тут... Можа, калі табе па барабану, так табе і то і выбарчае права не патрэбнае. Ну, так сэнс тым, што выбарчае права наогул гэта такая спрэчная штука. Пабач, вось як у Грузіі прыйшла да ўлады вось гэта мара іхняя. А як партыя рэгіёнаў прыйшла ў краіне? Калі ў кожнага ёсць гэтае права, вось гэтае, калі няма ніякіх цэнзаў, ну хаця б адукацыйны цэнз трэба. Таму што, разумееш, просто, ну вось, такая сітуацыя. Глядзі, зараз памірае Лукашенко, я хуценька раблю, зараз выдам, нацыянальную камуністычную хрысціянскую партыю Беларусі, не лжаць. Там раблю там праграму такую і пачынаю папулізмам просто браць галасы. І я атрымліваю гору галасоў таму, што калі тебе спадабаецца нацыянальны контент, у нас ёсць. А калі тебе спадабаецца камунізм, конечно, мы камунізм, і мы ж его будаваць і будзем. А калі ты хрысціянін, то вось тебе крыж, я вось... Усё, у меня ўсё гатова, так? Галасуй за мяне. А самае простае, што робіцца, калі рэжым знікае, пачынаецца вось гэтая турбуленцыя, і галасы, яны проста на раз, два, тры пакупаюцца. І вось пакуль ты бярэш інтэрв'ю, напрыклад, там у Чалага, я прыходжу да ўлады такі і кажу, ну што, усё чэсна, 1 мільён галасоў. За колькі я іх там купіў, не ваше дело. Ну, то бок так, разумееш, чым ось гэта вялікая хіба для такой сістэмы, што ось гэта кожны мае голас, і галаса яны проста пакупаюцца таму, што большасці проста па барабану, хто там будзе ва ўладзе. Таму што большасць хоча проста капацца ў агародзе. Гэта такая праблема ёсць. Таму гэта трэба вырашаць менавіта так, рэспубліканскімі метадамі. Але гэта не вырашаецца заўтра. Вось, заўтра мы вырашылі, заўтра ўсё гэта пабудавалі, заўтра гэта ўсё запрацавала. Гэта будзе не пры маей, не пры твоей жыцці. Просто вось я бачу такі варыянт. Вот для мяне зараз вось гэта ідэя, вось я лічу, вось такая рэспубліка, гэта насамрэч ідэя, якая яна працавала. То бок,
Людзі, яны розныя. І яны роўныя не просто ад свайго нараджэння, такое права, а яны роўныя ў той ступені, наколькі яны хочуць быць роўнымі. Разумееш? Гэта іерархія, яна існуе, їй трэба просто прызнаць, што яна ёсць. І просто яе трэба карыстаць сваіх, тады будзе нармальна ўсё працаваць. Таму што галоўны сэнс усей сістэмы, то, чтобы усім было нармалёва жыць. Ну, калі гэтых не чапаюць, а гэтыя там робяць тое, што ўмеюць, а тыя там вучацца, тыя там гандлююць, яно ўсё працуе, таму што калі ты ідзеш у перспектыве, гэта ўсё адно цэлае. Неяк так, я вас лічу так. У нас няма нацыянальнай ідэі, якую можна выказаць адным сказам, але у нас ёсць варыянты, якія трэба рэалізаваць, чтобы гэтая ідэя з'явілася, каб яе можна было сфармуляваць тады. Слухай, я вернуся до 2020 года нашай з табой размовы. Просто ці змянілася твоё бачанне? Мне цікава. Адзін момант. Я не памятаю, гаварылі мы з табой на гэтую тэму ці не, але ці не было ў цябе адчування, ну, зараз, можа, ёсць, а можа, ўжо і тады было, што ў 2020 годзе пераважнай большасці, нават тым, хто выходзіў, знайшоў сабе сілы і выйшаў на вуліцы на пратэст, ім не трэба было пабудова, свабода ва ўсім праяўленні гэтага сэнсу. А гэта адказнасць, гэта браць на сябе нейкія абавязкі і ўсё астатняе. А ім трэба быў, надакучыў гэты стары Лукашенко, ужо который, адстаў ад жыцця. А ім трэба быў проста, новы Лукашенко. Нейкі такі IT-варыянт, такі апгрейджаны. Лукашенко 2.0, то есть вот такі сучасны. Там ёсць адзін нюанс, што ім не тое, што новы Лукашенко быў патрэбным. Яны бы, ведаеш, калі б Умка прыйшоў, як гэтага сабаку завуць, Умка, каб паставілі Умку да ўлады, добры варыянт быў бы таксама. Па барабану хто, абы не гэты стары. А тут уже пачынаюцца танцы з бубнам, хто там у ўладзе будзе. Там вось гэтым праблема, што змяніць яго можа як і новы Лукашенко, так і новы Лі Кван Ю. А можа і Вацлаў Гавел быць. Разумееш, тут ўсё... уже... Не, я пра тое, што наколькі ўсё ж такі грамадства было гатовае ў той момант да свабоды ва ўсіх яе праяўленнях. Ой, яна яшчэ доўга не будзе падрыхтаваная да гэтага, мне здаецца. Таму я і кажу, што большасці трэба, каб іх не чапалі. Таму што трэба, каб вось гэтая свабода, яна была патрэбная, каб ты просто не ведаю, разумеў, што гэта каштоўнасць вялізная. Як мінімум трэба адукацыя. Беларусь, канешне, адукаваная краіна, але як адукаваная? Вось у мяне ёсць родны чалавек, які вельмі адукаваны, две вышэйшыя адукацыі, але з цягам часу нешта пайшло не так, і яно што ёсць, што чалавеку толькі абы его не чапалі. І вельмі доўгі час чалавек проста не рэагаваў ні на што адбываецца. Карацей, пакуль мяне не пачалі дзёргаць, чалавек успрымаўся, што так і павінна быць. І я тебе могу сказаць дакладна, што такіх вельмі шмат людзей. То бок, свабода, гэта ж такая штука, што ты калі яе не страчваў, ты яе цаніць не будзеш. І калі не меў, тым больш. Тым больш. Калі ты не ведаеш, што гэта такое. Вось это кшталт такой, а вы любіце устриц? Я іх не каштаваў ніколі, я не ведаю, што такую устрицу. Потом паспрабаваў, нормально, можа і люблю. А можа і не люблю, я яшчэ не распробаваў яшчэ. Што трэба гэтых устриц есть там кілатонну, каб зразумець, спадабаецца ці не. Неяк так гэта ўсё. Просто ось беда ў тым, і гэта беда не наша з табой, як прадстаўнікоў Беларусі і беларусаў, а гэта просто агульначалавечая такая рыса, што мы хацім, каб усё было хуценька і пры нашым жыцці. І вось, а пажадана, каб наогул заўтра.
Але так вось, ну, не працуе, ну, не бывае так. Ну, просто, ну ўсё. Я яшчэ от, у 20-й год узгадаю у тым сэнсе, што мы калі сустракаліся, тады записывалі, я практычна ад усіх чуў такую фразу, што, маўляў, паглядзі, што адбываецца з беларускім грамадствам. Яно змянілася, яно адкрыла для сябе і саміх сябе, і беларускую культуру, і беларускую гісторыю. Усё, яны змяніліся, гэтую пасту ў цюбік назад не запхнеш. А от калі паглядзець сённяшняга досведу, запхнеш? Запхнулі? Тут, мне здаецца, просто неправильно робілі неправільныя высновы. Грамадства не змянялася. Аж якім бокам яно змянялася, калі ў 90-е яно было такім жа? Ну, згадай. Пачатак 90-х, якія былі мітынгі, у Гомлі былі мітынгі такія, што ого-го. Яно і такім і было, заўжды. Просто ёсць моманты, калі грамадства мабілізуецца, ось тады гэтая паста з тюбіка ва ўсе бакі. А ёсць моманты, калі яно демабілізуецца, наадварот, і просто і прыймае. Там, ну, гэта ж немагчыма быць заўжды мабілізаваным. Там. Гэта ў дурку трэба тады. Разумееш, нармалёвы стан чалавека, гэта не бежаць, а сядзець усё ж такі. Ну добра, але прынамсі ганарыцца грамадства, нешта зацікавіцца самой сабой, сваёй спадчынай, сваёй гісторыяй, тымі, хто побач з табой. Вот гэта атрымалася ў яго ці не? Атрымалася, але гэта ж такая штука, разумееш, гэта ж і, ну, і ты як даведаўся такі, можаш хутка забыцца на гэту штуку, калі вось табе будуць дубцом па жопе даваць, ты будешь, ну, ты забудешь, что там гетман Астрожскі быў. Ну, неяк не да Астрожскага будзе. Ну, просто, а такі ёсць. Просто мы хотим ідэалаў нейкіх такіх, каб усё спрацавала, но у нас нема галоўнага зараз, у нас нема вось гэтага памера дзяржавы, вось гэтага абутку, у якім гэта нага будзе бегаць нармалёва. Нам трэба гэта зрабіць спачатку. А гэта мы не можам зарабіць зараз аб'ектыўна, таму што, ну, у нас няма пакуль сваёй рэспублікі. У нас ёсць рэспубліка, якая вось гэтая ленінская дыктатура, як я кажу. Ты тут толькі можна разлічваць, як мне здаецца, на нейкія такія доўгачасовыя працэсы. Яно само посыпаться должно. А сілавы сцэнар? А ён немагчымы насамрэч. Ну, дзе гэта спрацавала? Ну, вось, сілавы сцэнар. Што такое сілавы сцэнар? Вось у нас в 2020 годзе была мабілізацыя, так? Духоўны пад'ём. Народ выходзіў. Гэта быў далёка не сілавы сцэнар. І наколькі нас хапіла? Нас хапіла на, ну, паўгады мы хадзілі актыўна, а потым нас всё. Просто скончыліся вось гэты запал, і мы пашлі, хто куды пайшоў. А сілавы сцэнар, ён патрабуе, каб вось гэтая мабілізацыя, яна была ў 100 крат мацнейшая. І самае галоўнае, я заўжды пытаюся тых, хто вось гэты, а почему вы там не выкопали свои винтовки? Блядь, откуда у беларусаў винтовки? Вось гэты міф, что у кожного беларуса у двары у него закопана винтовка. Я не бачу. Что это вообще? Это бред нейкі, это лабуда. Такая, можно подумать, что беларусы это абрэкі нейкія. Нічога падобного не было ніколі у нас ніякіх, і танкаў во дворах у нас не стаіць. Калі у нас было можна насіць вольна зброю? Ніколі. І не кожны можа быць там паляўнічым, напрыклад. Вось, і у нас, я думаю, не так шмат людзей, у якіх дома там колекція стрэльбаў там ёсць. То бок, окей, ну, сілавы сцэнар, а хто воеваць-то будзе? Но я не змагу, тому што, па-першых, у мяне няма адукацыі, я все жыццё я да гэтага ставіўся, так я лепш кіно пагляджу. Но мне не спадабаецца вайна. Мне спадабаецца вайна у плане, тому што вось гістарычна там вось гэта цікава. Так, я не хачу, каб яна зараз была.
Гэта як канібалізм. Яно павінна застацца ў гісторыі, там павінна быць, мы можам кіно глядзець пра гэта там і кніжкі чытаць, а так я ваяваць не збіраюся, не хачу. Не, ну, канешне, калі зараз пачнецца вайна, суды прыйдуць рускія, я сам першы пайду у літоўскую армію, скажу, возьмите меня на самолет бомбой работать. Каб скинули меня на нейкі танк, я их тут плушчом забрызгаю нахер. Хоць якая карысць з мяне будзе. Ну, калі пачнецца, я адсюль не уйду ўжо. Всё. Гэта Літва, гэта апошняя мяжа для беларуса. Куды далей? Ну, неяк так. Таму я кажу, што сілавы сцэнар – гэта такая штука, якая троху міфічная. Спатрабуюцца сілы, патрабуюцца рэсурсы, якіх няма. А потым, окей, давай глянем, што адбываецца дзе-нибудь у Нікарагуа, у нейкай Анголе, там заўжды гэты сілавы сцэнар, ён і не спыняўся ніколі. І што там, добра жывуць? Ну, не сказаў бы. То бок гэта ўсё ж такі такая рэч вельмі сумнеўная, і шансаў на то, што яно спрацуе, мала. Гэта пры тым, што я не кажу, што там не ў якім разе. Ну, калі не будзе выбару і калі гэта будзе працаваць, так яно ж без мяне спрацуе. Вось у чым сэнс. А штучна канструяваць і там планаваць гэты сілавы сцэнар, гэта ведаеш, няма для гэтага умоў. Ну просто няма, гэта нейкая такая байка. Давай нарэшце вернемся да тэмы падзеленага грамадства. Яна, мне падаецца, вельмі актуальная, хаця хтосьці не згодны. Слухай, дык яно заўсёды было падзеленае. До 20-го года яно было падзеленае па прынцыпах нацыянальных нейкіх каштоўнасцяў, там мова, гісторыя. Вот мы нармальныя беларусы, а вы вот нейкія там свядомыя хворыя ілюзіі. Потым 20-й год нас таксама падзяліў. Я думаў, што это будзе галоўны падзел. Калі там ужо мы неяк так паразумеліся і наконт сімволікі, і наконт мовы, і там аж астатняга, то мы падзяліліся на тых, хто біў, і на тых, каго білі. Ну так. А зараз мы падзяліліся, і вот першым мне ў эфіры это высказаў Бахарэвіч, калі это яшчэ не было, як кажуць, мейнстрымам на пачатку 22-го года. Мы падзяліліся на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся. І чым далей, тым больш гэты падзел. Ці не гэты падзел ты мела на ўвазе? У якім сэнсе падзел? І як нам яго пазбегнуць? Ну, ёсць такая атамізацыя, канешне. Паступова мы ўсё атамізуемся, рассыпаемся, як нацыя, як канструктор. Таму я кажу, што нам трэба нейкія іншыя мэты перад сабой ставіць. І нешта іншае нас павінна аб'ядноўваць не тое, што проста зараз, а нейкай такой далёкай перспектыве. Дарэчы, Бахарэвіч – гэта чалавек, якому вялікі рэспект і уважуха, як кажуць. Я пра него нават у сваім расказе пісаў. Таму што ён там мне ў снах з'яўляўся. Не, ну, Бахарэвіч мае рацыю. Так оно и есть такое разделение. И поступово атрымліваецца, што гэтых, ну як сказаць, слоёў падзялення, іх все больш і больш, так. Што з гэтым рабіць не зразумела. Як я вось думаю, мне здаецца, найлепшы варыянт гэта, калі мы перастанем цыкліцца на том, што мы адна нацыя, а будзем неяк так троху рэгіянальна да гэтага падыходзіць. Я аб чым? Глядзі, мы беларусы ўсе, але вось ёсць беларусы-палешукі, ёсць беларусы-панізоўе. Ну, вот я панізовец, атрымліваецца, бо Гомель гэта ніфіга не Палессе, скажем так. Это Палессе вельмі-вельмі намінальная. А вось назва панізоўе, яна хоць і рэдка карыстаецца, але яна, мне здаецца, больш падыходзіць да гэтага. Ёсць там беларусы з Віцебска, гэта іншая парода. Ёсць віленскія беларусы, якія тут заўжды жылі. Ёсць жа беларусы з Беласточыны, гэта аддзельная нацыя. Мне здаецца, вось гэта мы павінны сабой прасвоіць. То бок, калі мы адчуем сабе не проста какой-то нацыі, такой вось
троху картонная, разумееш, такая хадульная, мы нацыя. А калі мы сабе адчуем кангламератам, мы ж не адні беларусы, а нас тут шмат беларусаў. Нас не просто шмат беларусаў, а і тады, вось, калі вось гэта вось, рэгіяналізм гэты, ты разумееш, тады уже няма такой штукі, як у мяне было першы час, калі я сюды прыехаў, у мяне было такія адносіны амерыканскія беларусы. Хто такія амерыканскія беларусы? Яны вообще наогул на іншай планеце жывуць. Яны там не разумеюць наогул, што адбываецца, і моляцца там на пазняка, які там... Ну, то бок, гэта людзі, якія, хто яны мне наогул? Там беларусы Аўстраліі, ты сидзіш такі... Людзі, якія ніколі амапаўца ў жыцці не бачылі. Ну, просто, вось калі я прыйшоў да вось гэтай высновы, што рэгіяналізм, ён значна круцейшы за вось гэты нацыяналізм, які у нас, не вельмі-то і працуе. Ён троху нас і падзяляе. І самае галоўнае, што ён шмат народу пугае, і гэта факт, гэта трэба прызнаць. А чаму пугае, гэта я ўжо сказаў, таму што дзедушка Ленін нам так падарыў. Вось, все. Мы па-іншаму не разумеем. І гэта такая хіба, якая на галаве заўжды будзе. Вось. Вось такі рэгіяналізм, ён, мне здаецца, на беларусаў быў вельмі выратаваў. Вось такі рэгіяналізм і рэспубліканства. Вось, каб была рэспубліка, дзе ў нас... Мы разумеем, што гэтых людзей там можна таргаць, а гэтых лепш не таргаць, хай жывуць сабе. Я не палітолог, я вось гэта ўсё, про гэта начытаўся наслухаўся, мне просто, вось я разумею, мне здаецца, гэта было б больш аптымальна для беларусаў. Вось такая рэгіянальная, карацей такая... варыянт Швейцарыі, ён з галавы не сыходзіў нікуды. Кантаналізм з гэтай, ён працуе рэальна. І тут жа справа не ў тым, што там 4 дзяржмовы. Гэта лабуда ўсё. У Беларусі не можа быць 4 дзяржмовы. Іншая справа, што яна можа быць рознай сама па сабе. Вось гэта цікава. Вось. Вот, шмат прыгадваем Толкінга і хобітаў, а мне, ведаеш, вот зараз чамусьці прыгадалася, асабліва зараз, калі ты разважаў пра рэгіяналізм, пра вот это вот, мне прыгадалася Дзюна. І мне прыгадалася, памятаеш, ужо бліжэй да заканчэння, калі ён стаў чарвём, і рассеянне. Калі раскіданы былі род людскі па ўсіх галактыках, усіх планетах, а потым сувязі абарваліся, і каб яны захаваліся, каб яны рассеяліся, каб это семя людское не было знішчана з сусвету. У нас таксама такое зараз рассеянне. Мы зараз вот этой перыяд міграцыі, калі выехалі сотні тысяч, каб захавалася некий генофонд, это семя белорусов? Так, это такая відавочная думка насамрэч. Просто да яе доўга надо чапаць пра размеркаванні разныя, абмеркаванні. Так яно, напэўна, і ёсць. Просто тут... Але ці захаваем мы ў гэтым рассеянні беларускасць у сваім семені? Слухай, вось чалавецтва з'явілася ў Афрыцы. З'явілася яно як тэрапічны род, які прыстасаваны выключна для тэрапічных умоў жыцця. То бок, вось, напрыклад, мы адзіныя жывёлы, якія пацеюць, там, напрыклад. Ніхто больш так не пацеюць. Прыматы адзіныя такі. Астатнія там валасатыя проста і так не пацеюць. А пацеем мы менавіта таму, што гэта быў механізм, які выпрацаваўся для барацьбы са спякотай. Вось. Але дзе мы жывем зараз? Мы і чалавецтвам бы не сталі бы, калі б засталіся ў той Афрыкі. Былі бы проста такімі малпамі, троху там прасунутымі, але малпамі. Так і засталіся бы. А так, атрымліваецца, што разбеглася чалавецтва па ўсёй зямле, прычым не адзін раз яно разбегалася, там, дакладна не скажу, разы 3-4 мінімум разбегалася з той Афрыкі чалавецтва,
да хутчэй значна больш. І што, ну яно ж не знікла, не спынілась бы чалавекам, яно проста рознае. Вось гэты рэгіяналізм, ён чым вельмі добры, тым, што ты тады перастаеш вось гэтыя прэтэнзіі прад'яўляць іншым беларусам. Ты проста разумееш, што ён таксама беларус, але ён беларус там з іншай планеты, яму можна. І нас аб'ядноўвае тое, што мы беларусы. Гэта працэс такі, ну зараз нельга сказаць, ці кепска гэта скончыцца. Мне здаецца, гэта скончыцца кепска для беларусаў, калі гэта скончыцца кепска для ўсіх. То бок, што беларусы насамрэч не першы раз перажываюць нейкія такія навалы. І калі мы да 21 стагоддзя існуем, а мы не зніклі, як, напрыклад, там, палабы, напрыклад, так? Ну, яны яшчэ былі нядаўна. Далматы, шмат нацый знікла. Ну, нацый, не тое, што нацый, народнасцей, хутчэй так. Шмат вельмі знікла, і шмат нацый не сфарміравалася, просто таму, што, ну, так выйшла. Беларусы ёсць. Беларусы гэта наша фішка, мы загадкавыя, насамрэч. Хто разумее, што такое беларус? Ды ніхто, беларусы самі не разумеюць, што яны такое. Нейкі такое непатрэбства, незразумеласць, нейкі цуд у пер'ях, так? Але ж, ну, гэта ж круто, гэта наша фішка. Што мы тады можам сабе шмат чаго дазволіць, што не можа себе дазволіць, напрыклад, такі кананічны немец. Разумееш? А мы можам. Мы можам быць троху сербамі, а можам быць троху там англасаксамі. Мы можам быць троху літоўцамі, а можам быць троху манголамі. Але не заіграемся. Вот мы тут троху такія палякі, літоўцы, манголы, а потым раз, а как-то я... А это індывідуальная штука, ты тут нічога не зробіш. Я пра гэта ўсё весь час і кажу, што людзі, яны розныя. І нам нельга рабіць вось гэтыя канструкцыі, што вось есть людзі, вось есть нацыі, і яны ўсе там адным там шчыльнымі радамі. Нічога падобнага, такого не бывае. Нацыя гэта вось просто такое слово, это такі научны, навуковы тэрмін, так, які хутчэй за ўсё нават ні адной мовы, ні адной тэрыторыі аб'ядноўвае людзей, а аднаго нейкага такого менталітэта, нейкай ідэі. Вось, нацыя, это так, калі... Нацыя, па-першых, павінна мець сваю дзяржаву са сваёй адукацыяй. Беларусі ёсць свая адукацыя? Няма. У нас ж няма сваіх школ беларускіх. Мы беларускую мову хутчэй горш ведаем, чым татары татарскую. Ну, неяк так. Так што у беларусаў вось стопудова не мова будзе, як сказаць, дамінантам, напэўна. Таму што проста у нас няма такіх умоў. Таму нам надо нейкую шизу такую вынаходзіць і двигаць. Вось рэгіянальнасць – гэта фішка. Таму што беларускай мове мяне ў школе, мабыць, не вучылі. Мяне-то вучылі. Мяне вучылі, я сваю настаўніцу памятаю і вельмі ўдзячны ей. Але шмат каго не вучылі. Вось гэтая, там, колькі, 1 гадзіна там, у тыдні, там, ну, яно проста не газуе. Просто ніхто не запамятаў, і ўсё. Моя жонка толькі зараз пачала на мову пераходзіць, таму што, ніхто не душыць. Пачынаем там размаўляць па-беларуску, таму што, ну, па-першых, гэта заўжды было прышпільна, але ў Менску ж было не прынята. Ну, ты разумееш, аб чым. А вось рэгіянальную фішку у нас ніхто не адбярэ. Ну, палешукі, яны ж не зусім і беларусы, але яны беларусы. Атрымліваецца так. Вось нам надо... Так а як вот гэтае падзяляючае размежаванне па рэгіянальнасці стане аб'ядноўчай
для вот нейкай такой агульнай беларускай ідэі? Я таким же чынам, як мультикультуральнасць ось яна аб'ядноўвае, просто як разнастайнасць у адзінства ў разнастайнасці. Неяк так, разумееш? Просто вось прыклад Англія. Береш хлопца з Аркнейскіх выспаў, везеш яго ў Ліверпуль, і не факт, што ён зразумее там тых, з кім ён будзе размаўляць, але яны оба англічане, там абодва з Англіі. І Англія яна вельмі розная. Германія яна вельмі розная. Францыя наогул паўднёвая, яна паўночную Францыю не разумее. У Італіі таксама. Тыя нацыі, якія насамрэч яны удалыя, нармалёвыя, яны ўсе такія. Яны ўсе рэгіянальныя. І гэта насамрэч, вось гэта круто. Круто, калі вы ўсе розныя. Гэта тады жыццё атрымліваецца, тады нацыя жыве, яна фарміруецца, яна пастаянна, яна эвалюцыянуе, і ёсць галоўнае, што канкурэнцыя вот эта моўная. Мова палепшаецца, яна жыве, пачынаем. А калі мы ўсіх заганяем і говорим, вы будете разговаривать на одном языке, нормальном, человеческом, то праз год атрымліваецца, што ўсе ну так, размаўляюць на гэтай мове, але плююцца. І калі ты з'язджаеш вось оттуда, там, дзе з-пад палкі ты размаўляў на гэтай мове, ты ой, гэта забыць, я хутчэй быстренько вывучу там літоўскую, польскую, ангельскую, любую мову, абы забыць гэта кашмар. І вось так воно атрымліваецца. З-пад палкі нельга быць мілым, і вось таму я вось гэтыя сілавыя сцэнарыі, я вельмі скептычна на гэта гляджу, таму што ты хутчэй за ўсё рызыкуеш атрымаць у адказ і мацней, неяк так. І гэта проста будзе беда не ў тым, што ты атрымаеш. Ты там атрымаў, ну і што? Прывыкся, звыкся там, перажыў. Беда ў тым, што гэта проста зацягнецца і будзе лупцаванне такое на годы. Ну, гэта, я паўтаруся, я не значыць то, што я там супраць этого сцілового сцэнарыя, я просто не бачу, як яго можна рэалізаваць, не бачу умоў для гэтага. Добра, давай на завяршэнне коротка. Усё ж такі, новая Беларусь у тваім уяўленні, калі мы кажам пра палітычны лад, гэта... Это рэспубліка. Гэта не такая рэспубліка, это парламенцкая рэспубліка. Без прэзідэнта, тому нам не трэба это. Это парламенцкая рэспубліка з вялікай колькасцю вось гэтых абаронаў ад дурня. І гэта прадстаўляльная дэмакратыя, дзе ёсць цэнзы. Таму што мы ўжо нагуляліся з вот этой фігнёю, там, хай у нас галасуе любой Петька. І у нас мы бачым прыклады вельмі негатыўныя прыклады на постсавецкім прасторы, дзе вось гэтая прадстаўляльная агульная дэмакратыя, яна напрыканцы сама сабе і з'ела, таму што проста заўжды знойдзецца чалавек, які даст грошы і набудзе. У нас апошні такі прыклад, гэта Малдова. Ледзь-ледзь, вось ледзь-ледзь там заставалася, каб перамаглі вось гэтыя за грошыкі, таму што людзі так збудаваныя. Таму вось такая рэспубліка. Па-першых, рэспубліка парламенцкая, але рэспубліка з цэнзамі. Гэта вельмі важна. І другое, што вось наша будучае, гэта рэгіяналізм, вельмі моцны рэгіяналізм, развіццё вось гэтых рэгіянальных культур з... Ну, трэба, каб у нас быў свой... Бургундія свая была, і Праванцыя, і свая Аквітанія, вось гэта будзе добра насамрэч. Калі у нас будзе кожны рэгіён па-свойму заточаны, гэта будзе вельмі добра. Вось тады вось у гэтым будзе сэнс. Нельга ўсіх у одну калыску запіхваць. Дзяржаўная мова, якая і колькі? Беларуская. Беларуская, як, ось, разумееш, я Францыю прывез. Вось прыклад Францыі. Там дзяржаўная мова французская, але ўсе французы, яны розныя. І рэгіяналізм там, ну, мацнейшы. Вось, і што? Праз гэта што? Мова
яна неяк там квалее, не наадварот. Французская мова, яна французская мова. Таму толькі беларуская мова. І все роўна ты ж зразумееш, што гэта літаратурны фармат. Вось у нас ёсць літаратурная дзяржаўная беларуская мова, але тое, што людзі на ёй не размаўляюць, гэта нармальна. Ты жывеш у Вільнюсе, тут людзі размаўляюць на адной літоўскай мове. Едзеш у Шніпішкі, там іншая літоўская мова. І таму літоўская мова і жывая. Тое, што яна на ёй размаўляюць, яна скрозь розная. Вось гэта галоўнае, каб мова жыла, трэба проста яе адпусціць. І гэта як эканоміка. Калі ты эканоміку палкай лупцуеш, гэта не эканоміка, гэта херня. С мовай тая ж самая гісторыя. Вось не трэба гэтых агранічэнняў. Паўтаруся, цытую Трусова. Лупіце трасянкай. А потым перайдзеце на беларусу. Вось. Так што беларуская мова, але без вось гэтага гвалту. І гэта не трэба, гэта шкодна. На ўсходняй мяжы у роў запускаем каго? Кракадзілаў ці бегемотаў? Ну, насамрэч, з кропкі гледжання біялогіі, ты ведаеш, што бегемоты, яны ж больш небяспечныя для чалавека. Но бегемот больш статыстычна забівае людзей за год, чым кракадзіл. Так што бегемоты, канешне. Ты яны і прыкольней. Падпісваем кантракт у новай Беларусі з касмічнымі піратамі? А куды вы дзенецеся, канешне. Ну там же все ўжо праплочана. Ну і нацыянальная ідэя ад Леслі Найфа. Республіка і рэгіёны. Вось так. Наша краіна разнастайнасць у адзінстве. Альбо адзінства ў разнастайнасці. Як лепш? Адно з трох. Так, ну і на завяршэнне нашай размовы вось гэты падаруначак, спадзяюся, па памеры павінна падысці. О! Ад Еўрарадыё і праграмы «Ідэя Х». Дзякуй шчыры. Якраз майку сёння зменю. Все, жыве Беларусь! Жыве вечна!